Давай, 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 давай. Давай, давай. Чорт, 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 чорт! Знаў тут гэты дармаед. Зноў тут похватварая медсястра. Ты сюды не пройдзеш. Колькі разоў мне ўсунуць табе ў зад шокер, каб ты зразумеў намёк? Пакуль не кончу, а цяпер хопіць прылюды. Дзе бар? Яна выпісалася некалькі месяцаў таму, але гэта не твая справа. Што? Як? Куды яна, блядь, знікла? Так я табе і сказала, блазнава срака. Ты ж ведаеш, што я наёмнік, так, сучка? О, мне так, блядь, страшно. Файна. Бліц, у яе з'явілася праца, жыццё. Ты ўсё спаганіш, калі знойдзеш яе. О, як міла, чаму б табе не ўзяць сваю параду і не засунуць сабе між палавых... Сэр, тут кліент, які хоча... Прабачце, што вы казалі? Ну, я ўпэўнены, што мяне забіў адзін з іншых важатых, але я не ўпэўнены, хто менавіта. Як гэтага можна не ведаць? Я быў на возеры, калі мая лодка пачала тануць. Хтосьці прасвідраваў у ёй дзіркі. Толькі ў важатых быў доступ да лодак, і толькі яны ведалі, што я не ўмею плаваць. Гэта дакладна яны. Мы звычайна не праводзім расследаванняў. Мне трэба спытаць боса. Пардон, мой сір, не цяпер, Мокс. Сэр, тут кліент, які просіць расследаваць ягоную смерць. А мы звычайна не... Няма часу. Але, сэр, нам сапраўды патрэбныя грошы. І я падумаў, можа, што з фразай «няма блядскага часу»? Табе не зразумела. Разбярыся сам. Хочаце, каб я ўзначаліў... справу? Клянуся ўсім злом, Мокс, калі ты не выйдзеш з майго кабінета 3 секунды таму... Зразумеў, сэр! Мы возьмем справу. І я буду весці расследаванне. Асабіста. Мілы, ты ўпэўнены? Што сказаў Бліц? Дарагая, калі ласка, Бліц паставіў мяне яго весці. Сапраўды? О, у сэнсе, зразумела? Так. І гэта будзе найчысцейшы, самы падрыхтаваны і ахайны заказ з тых, што ў нас былі. Не хвалюйцеся, пан, мы знойдзем вашага забойцу і адплацім яму. І альбо ёй. Ці ім. Якога хера яна не сказала табе, куды яна ідзе? Ты ўвогуле пытаў? Чакай, другая лінія. Алло. О, добра, ты знайшоў... Праўда? Дзе? Дзякуй, я абяцаю, калі атрымаю контракт на тваіх дзяцей, мы зробім гэта хутка і бязбольна. Бывай! Макс, ты ўпэўнены, што гэта не... занадта? Гэта моя першая справа, Мілс. Усё мусіць быць ідэальна. Дык, ты можаш убачыць тут поўнае дасье на тваё прыкрыццё. Запамінай, у нас шмат працы. Добра, Мілі, прабяжымся яшчэ раз. Я Максін, самая гарачая і папулярная дзяўчына ў школе, а ты... Твой брат Міллерд. Я люблю спорт і трахаць сучак. Ведаеш, гэтыя дзеці маладзейшыя, чым я чакаў. Можа, адкінем апошнюю частку? Прынята. Добра, думаю, мы гатовыя. Гэй, Макс, глянь на таго мотнага тыпа там. Думаю, наш хлопец. Мілі, не думаю, што паказваць на першага сустрэтага гэта правільны падыход. Не, гэта дакладна ён. У сумцы поўна грошай, наркотыкаў і таго, што выглядае як дрыль, якім можна прасвідраваць дзіркі. Але гэта толькі ўскосныя ўлікі. Нам трэба метадычна выключаць усіх падазраваных, пакуль не будзем упэўненыя. А цяпер ён аглядаецца і заходзіць у клець для лодак, пра якую нам казалі. Гэта ідэальнае месца для... Добра, Макс. Зробім па-твойму. З маімі здольнасцямі сочкі і тваім пільным вокам мы скончым справу ў момант. Добра. А зараз трэба знайсці самых уплывовых дзяцей. О, цель захоплена. Гэй! Падай мяч! Ён з'еў дорожку з дробленых ледзянцоў, пераконваў нас, што кайфануў. Ці можаце ў гэта паверыць? О, гэта Дэрек. Які бунтар, правда? А ты, блядь, хто? Я Максін. Найпрыгажэйшая дзяўчына ў школе. І ўсе хлопцы мяне хочуць. Мой любімы колер ярка-ружовы.
Бо звичайний рожевий такі... банальні. Мне подобаються коні, щеняти, худкі машини, ювелірка, а летось у мене були перші місячні, і яны були такі жорсткі. Напевно, я просто сталейший за звичайних подлетків. Дик, ти хочеш сябравати? Что, блядь, с твоими ногами? Что? Я трапила у аварію? Гэтая авария спаскудзіла табе скуру? Ты быццам 3 гады правяла ў салярыі. Яна натуральная. Ага, вядома, твой салон прыгажосці каштаваў 5 баксаў за сеанс у падваротні за крамай. Згубіся, блядская урода! Але я... О, божухна, хто гэта? Гляньце, які прыгожы ў яго загар. Что? Я возьму. Гэта быў найлепшы удар з усіх, што я бачыў. Прашу, мне патрэбна меддапамога. Лекары толькі для пераможцаў. О, мой боже, які ж ён, блядь, гарачы! О, дарэчы, ён мой брат. Ад'ябіся, троль! Вітаю, я шукаю вашу спрацоўніцу. Яе завуць Барбі, яна тут працуе? Чакай, ты хто? Той, хто будзе вельмі вынаходлівым, калі ты не загаворыш. Дзе яна, тупіца? Я ведаю, што ты ведаеш, далей будзе толькі горш, ёлуп. Добра, добра, яна на дастаўцы. Дзе? Макс, ты бачыў? Я пабіла рэкорд Лягера. Бачу. Ці можаш паверыць? Яны любяць мяне. Яны пляскаюць. Яны нават запусцілі са мной відэа. Глядзі! Every day as I walk around camp, all of these girls follow me around. I don't know why or what could it be. Hey, Nard. Will you take a selfie with me? Oh, whoa, I'm a regular Joe. Oh, whoa, I want the world to know. Oh, I'm simple and plain. Why do all these girls keep screaming my name? I'm so ordinary, just a common dude, but they're all up in my DM. They keep sending me nudes. I'm nothing special, I'll tell you it's true. Miller, over here. I baked a cake for you. Oh, whoa, I'm a regular Joe. Oh, whoa, I want the world to know. Oh, whoa, I'm so simple and plain. I wish all these girls would stop screaming my name. А, Максі, гэта было весело. Не дзіва, што ты ўвесь час спяваеш. Сумнівне прикриття. Я ведаю. Але так прыемна, што людзі за мяне заўзеюць, разумееш? Замест таго, каб крычаць ад болю і жаху. Не забывай, дзеля чаго мы тут, Мілі. Я не забыла. Просто чакаю, калі ты будзеш гатовы. Ты выключыў кагосьці з падазраваных. Не, вядома, не. Я не магу нікога разгаварыць, бо яны надта занятыя захапленнем табой. Калі хочаш, можам прыкончыць таго хлопца прямо зараз. Думаю, ён яшчэ адзін у хатцы. Не! Трэба зрабіць усё правільна. Ведаеш што? Чаму б табе не заваяваць іх чымсьці, у чым ты добры, як зрабіла я? Як наконт твае музыкі? Я нават магу дапамагчы табе, бо яны ўжо мяне любяць. Так. Так! Гэта можа спрацаваць. Хочаце пачуць песню? Так! Добра! Я ведаю, што вы мяне любіце, але Максін тое, што вам трэба. Дайце яму ёй адпаліць. Макс? Дзякуй. Oh, everybody look at me. I'm the greatest. It's plain to see that all you losers wish that you could be like me. But you can't, cause I'm a work of art. Yeah, I'm hot shit, so pretty and smart. Oh, everybody take a look at me. Look at me, Moxie. Me, Moxie. Me, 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 me,
порядку? Іди преч. Моксі, що відбувається? Нічого, Просто у мене гэта дні. Милий, ні. Я просто хочу додому. Гей, здоровяк! Я ведаю, ти дасі ради. Ти найлепший забойця, слеш-музикант, слеш-падлеток з усіх, що я ведаю. І слідче? І вядомий слідчий. Слухай, я ведаю, що тобі тяжко, але працягвай використовувати моцныя бакі. У цябе цілий тиждень, каб усё виправити. Добре. Дякую. Макс, ти не повіриш! Яны хочуць, каб я выступила на сцэне для мясцовых навін. Відэа зрабілі мяне нейкай чалавечай селебай. Увесь тиждень тільки й чую. О, поглядіть на Міллерда, хіба він не крутий? О, поглядіть, який Міллер таленавіты. У нас ёсць праца, а ты танцуеш дзеля праглядаў. Няўжо табе так важна, што пра цябе думае гэтае быдла? Не важно. Мне важно, як я сябе адчуваю. І я ўпершыню адчуваю сябе важнай. Быць са мной можна ганарыцца. І я спадзявалася, што мой муж падтрымае мяне, хаця б напалову, як я падтрымлівала яго на гэтым тыдні. Мілля, я не хацеў... Лепей маўчы. Ты б скончыў гэты заказ у любы момант, калі б проста паслухаў мяне, але ты хацеў зрабіць усё па-свойму. Таму файна, скончу яго ды ідзі дадому, калі хочаш. Але я атрымаю асалоду ад моманту з табой ці без цябе. О, крошачкі. Я ну тут, чел, клянуся. Адчыняй. Дзякуй, лашок. Готовы ісці на сцену, чэмпіён? Мяркую. Выдатна. А цяпер выходзь і зрабі лягер, хачу яшчэ ды яшчэ вядомым. Шановне панство, хлопцы і дзяўчаты, ці гатовыя вы да шоу? З'ябіся са сцэны! Забі сябе, задросіна! Маю вялікі гонар прадставіць вам кагосьці, чыіх здольнасцяў свет яшчэ не бачыў. Кагосьці з фізычнай формай алімпійскага атлета, голасам анёла, акрабатычнай тэхнікай 12-гадовай расійскай балерыны і целам, якое проста не спыняецца. Найлепшы і найбольш спагадлівы чалавек з усіх, што я ведаю, і каханне ўсяго майго жыцця. Мая жонка, брат, Міллерд. Дзякуй. Паразі іх, дзетка. Дарэчы, пра Упэўнена? наперад, мілый. Што за сэр? Моксі, якога хера ти тут робіш? Спрабую скончыць вашае дручэнне. Христос на крыжы, ты яшчэ не скончыў, прайшоў блядскі тыдзень. Таму я табе і не давяраю, Мокс. А што вы тут робіце, сэр? Відавочна дапамагаю скончыць твою няўдалую працу, але ў асноўным шукаю сваю сястру. Барбі! Бліц? Вы знаёмыя? Ці знаёмая мы? Гэта моя сястра, Херасмок. Якой халеры ты тут забыўся, гаўнажэр? Я хочу спытаць цябе пра тое ж. Выпісалася з рэабілітацыі, ані званка, ані запіскі, а я павінен шукаць цябе ў гэтым сметніку побач з... Хто гэта, блядь, такі? Ніхто, ён на мяне працуе. А хто гэты галубок? Ніхто, ён працуе на мяне. Сэр, гэты хлопец нашая цэль. А, чорт, бар. Твой салодзенькі хлопчык патрапіў у нейкі пераплёт?
Якого хера ты вярзеш? Ён забіў нашага клієнта, і той хоча забіць яго ў адказ. Ты, блядь, что? Ён даведаўся пра тваю наркоту. Мне посрать, малы! Слухай, вы не заб'яце майго пастаўшчыка. О, блядь, пастаўшчыка чаго? Ты ж не вярнулася да H8. Блядь, не, просто гераін. О, дзякуй, сатане. Цяпер ты гандлюеш гераінам? У чым сэнс? Гэтае дзярмо лезь галоўны боль здымае. Гэта сумленная праца, добра, і я думала, яна дапаможа мне трымацца далей ад І цябе. ты аб'ядналася з гэтым геніем, бо... Ці ведаеш, наколькі лёгка маніпуляваць падлеткамі? Гэй, нялёгка. О, Джимми Вимми, можешь далей грузить котики-наркотики на лодочку? Вядома, Барб, як скажаш. Сэр, я змарнаваў тыдзень на заказ. І я скончу яго. Так ці інакш. Не смей! Ды хопіць, Бліцо, хіба ти ўжо не налажаў у маім жыцці? Сатана цябе раздзяры! Вялікі дзякуй, Бліцу, я засталася без працы! Блядь! Барб, чакай. Я хачу дапамагчы. Дазволь дапамагчы табе, калі ласка. Цяпер ты ў завязцы. Давай павячэрам, пагаворым пра... Ты, блядь, не зразумеў? Тое, што я завязала, не значыць, што захацела цябе бачыць. Я больш ніколі не хачу цябе бачыць. Калі захочаш пабачыцца, Бліцо, перахаці! Здаецца, ты справіўся? Не, ты справілася. Я так ганаруся табой, Мілі. І прабач, што я цябе падвёў. Просто не рабі так больш, дурылка. О, так, Моксі! Хадзі сюды, Мілі. Возьми мяне, Моксі! Інтэрнэт-сенсацыя і мясцовая знакамітасць Міллерд Рылбой злоўлены на інцэсце. Гледачы палічылі дэманстрацыю агіднага відовішча занадта трывожнай, каб адвярнуцца. Мы таксама не сталі. Буду сумленным, Моксі. Нядрэнна для першай сольнай місыі. Праўда, сэр? Не, няправда. Ты ябаная ганьба. Пераклад да гучка, студыя кавярня.